я жадаю падзяліцца з вами адной цікавай думкай на добрую ноч. Ці задумваліся вы калі-небудзь аб тым, што нашае жыццё падобна да таямніцаў ружанца? Радасныя, хвалебныя, балесныя. Кожны дзень мы перажываем пэўную таямніцу. Жыццё не можа быць толькі радасцю або болем. І тое, і другое змешваецца дзеля хвалы Божай. І нават у такі складаны час мы павінны памятаць, што самі па сабе мы вельмі слабыя. І Пан Бог нагадвае нам пра гэта, праз крыж, а часам і праз неразуменне. Езус ачышчае нас сваёй міласэрнасцю і упакорвае дзеля таго, каб мы не пазбаўлялі яго славы, якая належыць выключна яму. Пан Бог адорвае нас сваёй любоўю, а паколькі ён любіць нас, то дорыць нам і свой крыж. Аднак варта памятаць, што кожную нашу жыццёвую таямніцу ружанца мы павінны заканчваць словамі: «Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому». Я мяркую, што найбольшы дар, які мы атрымалі ад Пана Бога, гэта радасць. Езус – гаспадар немагчымых рэчаў, таму мы ніколі не павінны губляць надзеі і радаснага позірку нашых вачэй. А зараз памолімся «Трывітай, Марыя» у 3 вядомых нам інтэнцыях, як вучыў нас ксёндз Боску. Першае – каб пазбегнуць дрэннага граху. Другое – каб захаваць чыстымі нашыя сэрцы. І трэцяе – каб пазбегнуць дрэнных кампаній і самому быць добрым сябрам. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод у лоне твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод у лоне твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод у лоне твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Марыё, спамога хрысціянаў, маліся за нас. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ну вось і ўсё. Дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч. З Богам!